Санкт-Петербург, 1829 год. У салоне вядомай польскай піяністкі Марыі Шыманоўскай, дзе збіраюцца лепшыя паэты, пісьменнікі і музыканты, як заўсёды гужыць музыка і вершы. Частыя госці Пушкін і Міцкевіч. Апошні падчас аднаго з наведванняў гаспадыні салона пані Шыманоўскай запісвае верш у альбом яе дачкі Цэліны. Пройдуць годы, і я, воін сівы ды бадзёры, прыгадаю з горкім смуткам дзён сваіх заранку. І прызнаюся знаёмым, што на правым флангу ў гэтым войску быў калісьці першым грэнадзёрам. Гэта была звычайная імправізацыя. Адам Міцкевіч уявіў сябе першым грэнадзёрам арміі прыхільнікаў дзяўчыны. Цэліне было ўсяго гадоў 17. Ці мог нехта ведаць тады, што праз 5 гадоў яны зноў сустрэнуцца. Цэліна стане жонкай вялікага паэта. У іх народзіцца 6 дзяцей. Першынца дзяўчынку назавуць Марыяй, імем вельмі дарагім для паэта. Вобраз Марыяны Евы Верашчака, Марылі, як называў яе паэт, пуцяводнай зоркай асвятляў жыццё і творчасць Адама Міцкевіча. З ім звязаны самыя шчаслівыя юнацкія ўражанні і самыя горкія старонкі яго біяграфіі. Чыстае і незямное каханне. Дзяўчына Стугановіч не проста распаліла творчы агонь, яна стала незагойнай ранай, якая балела ў сэрцы паэта дзесяцігоддзямі. Была яшчэ адна бясконцая туга па радзіме. Я маю край, радзіму дум сваіх. Мілейшы ён, чым гэтая краіна, што зараз у вачах стаіць маіх. То майго сэрца любая айчына. Любоўю да радзімы прасякнута ўся творчасць Міцкевіча. Гэта ўсё адтуль, з самай шчаслівай і светлай пары, з дзяцінства. З запісу ў рэгістрацыйнай кнізе Навагрудскага фарнага касцёла. Года Божага 1799 месяца лютага 12 дня правялебны ксёндз Антоні Послед, канонік Курлянскі, ахрысціў немаўля імёнамі Адам Бернард, сына народжанага Мікалая Міцкевіча, каморніка Мінскага, адваката Наваградскага і Барбары, высакародных мужа і жонкі. Самы першы дакумент аб хрышчэнні, які засведчыў асобу Адама Бернарда Міцкевіча. Таго самага, які праз гады стане выбітным паэтам эпохі рамантызму, публіцыстам і дзеячам польскага нацыянальна-вызваленчага руху. Сёння сваім нацыянальным паэтам Адама Міцкевіча лічаць і ў Польшчы, і ў Літве, і ў Беларусі. Калі было 200-годдзе дня нараджэння Адама Міцкевіча, у Мінску праходзіла вялікая міжнародная канферэнцыя і прыйшлі да паразумення, што кожны народ былой Рэчы Паспалітай мае права на ўласнага Адама Міцкевіча. Канешне, ён класік польскай літаратуры, ён заснавальнік рамантызму польскай літаратуры. Для нас ён важны тым, што яго творчасць абапіраецца на нашу гісторыю, на нашы мясцовыя легенды і паданні, на яго сум па родных мясцінах, якія праяўляюцца і ў творчасці, і асабліва у перапісцы. Поэтому кожны народ мае права на свайго Адама Міцкевіча. І гэта чалавек, якога хопіць розным народам. Дакладная дата, калі немаўля, ахрышчаная імем Адам Бернард, з'явілася на свет, адсутнічае. Але па сямейнай традыцыі дзень нараджэння Адама заўсёды адзначалі на куццю 24 снежня. А вось наконт месца нараджэння існуе некалькі здагадак, але больш верагодным называюць маёнтак Завосе Навагрудскага павета. На той час ён знаходзіўся ва ўласнасці бацькі Адама. 8 гадоў гэты дом, гэты кавалак зямлі 16 гектараў належаў бацьку Адама. Тут рос Міцкевіч першыя гады свайго жыцця. Старэйшы брат Францішак, потым Александр, яго брат яшчэ нарадзіўся. І дзеці тут гадаваліся. Маці паэта Барбара Маеўская, дачка дробнага служачага сям'і ахрышчаных габрэяў. Бацька Мікалай Міцкевіч, збяднелы шляхціц, быў вымушаны зарабляць на ўтрыманне сваёй сям'і адвакацкай практыкай. Навагрудак. Бацька Адама пабудаваў у гэтым горадзе каменны дом.
Ад яго да кляштара дамініканцаў, у якім размяшчалася школа, было рукой падаць. Менавіта там, пры храме святога Міхаіла Архангела, з 1807 па 1815 гады і атрымаў першапачатковую адукацыю Адам Міцкевіч. Аднойчы маленькі Адам, седзячы на падаконніку, лістаў бацькаву кнігу. Ды так захапіўся, што выпаў з акна, стукнуўся аб камяні і страціў прытомнасць. Доўга не прыходзіў у сябе. Маці, Барбара Маеўская, выратаванне дзіцяці прыпісала заступніцтву Востраврамскай Божай Маці, да якой яна звярнулася з мальбою. Бачыць праявы Божай міласці ў штодзённых падзеях. Гэтыя рысы характару маці перадаліся і сыну. А вось ад бацькі перадаўся паэтычны дар. Мікалай Міцкевіч любіў літаратуру і нават сам пісаў вершы, якіх, аднак, ніколі не друкаваў. Паступова Адам будзе ўспрымаць і запамінаць усё, што потым адаб'ецца ў памяці і выльецца ў паэтычныя радкі. Асабліва западала яму ў душу прыгажосць навакольнай прыроды. А яшчэ прыязджаў у Завоссе да сваёй цёткі. Менавіта ёй перадаў маёнтак бацька Адама. Калі маленькі тут быў, тут слуга быў Уліс. Это такі дзядак, які з раніцы да вечара рот не закрываўся. Бесплатная радыйка такое. У Пушкіна была Арына Радзіоновна. У Міцкевіча быў Уліс дзядак. А падлеткам прыедуць да цёткі за лета, яны аблазяць все вёскі, все в аколіцах лясочкі, і балота, дзе рыбу лавіць, і всюду яны разам. Наш народ выхоўваў Міцкевіча. Ён тут набраў той духоўнай карані яго тут. Потым у 1815-м Адам Міцкевіч паступіць на казённую стыпендыю ў Віленскі універсітэт. Менавіта гэтыя гады звязаны з самай важнай падзеяй у жыцці паэта. 1818 год. Томаш Зан, аднадумец і аднакурснік Міцкевіча, запрасіў яго падчас летніх канікул з'ездзіць у Туганавічы да свайго сябра Міхаіла Верашчакі. Гаспадароў дома не аказалася, былі на жніве. Сябры, которые приезжали у Туганыча, останавливались у Мураванцы. Вот они пришли у домик этот. У покоя стояла дошка просовальная и великое кресло. На кресле висела пригожая белая сукенка. И Міцкевич одразу подумал, видать, господыня рыхтуется сустракать гостей. Но вечером они познакомились, Міцкевич и Марыля. Позднее Зан жартовал, что Міцкевич спочатку закакаўся ў сукенку, а позднее ў Марылю. Потым гэтая ж сцэна з'явіцца ў пане Тадэвушы. Галоўны герой таксама зойдзе ў пакой, таксама позірк яго ўпадзе на сукенку і сэрца юнака будзе ўзрушана, усхвалявана. На раялі паперы, ноты, кнігі абы-як ляжалі. Усё раскідана нядбайна, але міла. Тут, пэўне, не старая ручка лад чыніла. Вось і сукенка белая з калочка знята, чакае некага на крэсла згіб напята. Марыля Верашчака. Гэтая жанчына ўвайшла ў гісторыю дзякуючы каханню. Менавіта яе вобраз праходзіць праз усю творчасць вядомага паэтычнага генія. Яны і нарадзіліся нават у адзін дзень, толькі Адам на год раней за Марылю. Я не ведаў іншай асобы, якая да такой ступені была б вартая стаць прадметам паэтычнага кахання, асабліва з боку паэта-студэнта, прыхільніка прамяністай тэорыі кахання. Яна валодала хараством і прывабнасцю, якія складаюць сутнасць і галоўныя рысы прыгажосці. Так сказаў адзін з сяброў Міцкевіча пра тую, што на ўсё жыццё стала для маладога Адама пуцяводнай зоркай. Яна была вельмі адукаваная, шляхетная. Яна магла пагаварыць і са старым чалавекам, і з малым, і з багатым, і з бедным. Сябры нават здзіўляліся, казалі, дзяўчына як дзяўчына, а ён бачыў такую прыгажосць ёй. Ён усё жыццё лічыў, што самае прыгожае ў свеце жанчына гэта Марыля Верашчака, таму што гэта было першае глыбокае каханне. Чаму пачуцці Міцкевіча знайшлі водгук у сэрцы Марылі? Вядома было толькі ёй. Пэўна, не апошнюю ролю сыграў і статус ужо вядомага ў маладзёжным асяроддзі паэта. У адным з лістоў Міцкевіч піша: «Я пазнаёміўся з паннай Верашчака. Ёй каля 18 гадоў, прыемнай знешнасці, гаворыць па-нямецку і па-французску, і ў пасагу ў яе 20 000.
І гэта для яго было важным матэрыяльны бок. Бацька Марылі якраз перад гэтым за год-два перад гэтым памёр. Ён быў маршалак шляхты Навагрудскага воеводства. Гэта вельмі багаты і важны пан быў. Адам Міцкевіч разумеў, для яго, беднага студэнта, а ў будучым простага правінцыяльнага настаўніка, жаніцьба на дзяўчыне з заможнай сям'і можа стаць недасягальнай. Як даведалась пані Маршалкова аб каханні адзінай дачкі, ёй не пасуе такі зяць, адпаведнае ставенне. І такое ставенне атрымоўвае хлопец, што хутка зразумеў, што нічога добрага тут не чакае. Галавой то ён разумее, што не пара. Яму даюць гэта зразумець, а сэрца прагне. І яны аддаліся пачуццям і атрымлівалі асалоду ад незямнога кахання. Іх сустрэчы сталі пастаяннымі, іх душы імкнуліся адзін да аднаго. Маладыя сустракаліся, гаварылі, хадзілі ў Туганавіцкі парк. Прыемна было, што Марыля і Міцкевіч добра ведаў беларускую мову, пэўна, і размаўляў па-беларуску у сваім асяроддзі. І Марыля, яму вельмі падабалася, калі яна спявала беларускую песню «Ды через мой бор, цяцера ляцела, не даў Бог, каго я хацела». Так яна і здарылася, выйшла зусім за другого, а не за таго, каго кахала. Гэтая любоў разбудзіла ў Міцкевічу сапраўднага паэта. У канцы 1819-го, пачатку 20-го ён піша балады «Люблю я», «Рыбка», «Пані Твардоўская», «Тукай», «Лілея». А з імі нараджаецца і новы стыль у польскай літаратуры – рамантызм. У творах Міцкевіча народныя звычаі і абрады. Паэт сам пацвярджае, яго балады заснаваныя на народных песнях і паданнях. Нават возеру Свіцязь, дзе любілі гуляць маладыя, прысвечаныя 3 творы – «Рыбка», «Свіцязь» і «Свіцязянка». Аднойчы яны праводзілі вольны час на беразе Свіцязі, сустрэлі старого рыбака, які лавіў рыбу. Падышлі яго, разгаварыліся, і рыбак расказаў легенду пра гэта возера. Марыля ўсклікнула, гэта сапраўдная паэзія, напішы што-небудзь такое. І Міцкевіч напісаў баладу «Свіцязь». Сустрэчы працягваліся. Міцкевіч наведваў Туганавіча і тады, калі, скончыўшы Віленскі універсітэт, працаваў настаўнікам Ковенскай павятовай школы. Ён дамаўляецца з Марылей, бо ён ведае, што 8 кіламетраў ад Туганавіч цётка жыве. І наш студэнт прыехаў да цётачкі летам того года, 18-го, і расказаў аб сваіх праблемах цёткі. І яна сказала, езжай да дзяўчыны. А вернешся, каб табе спакой, то вось на Свіронку, там табе будзе пакойчык. І вось наш Адам паляцеў да дзяўчыны. А пад раніцу ён сюды вернецца, да цётачкі. Але лёс Марылі быў прадвызначаны. Яна, дачка багатага памешчыка Навагрудскага павета, ужо была зарушана з другім, графам Ваўжынцам Путкамерам, былым афіцэрам Напалеонаўскай арміі, а цяпер памешчыкам Лідскага павету. Яны не маглі пайсці супраць волі бацькоў. Міцкевічу гаворыць, ты бач, якая прорва ляжыць паміж намі. А калі яна ўжо была замужам, то пісала Міцкевічу, «Хочу бачыць цябе, хочу гаварыць з табою, хочу слухаць цябе». Прэч з маіх воч, і я знікну без следу. Прэч з майго сэрца, і сэрца скарыцца. Прэч з маёй памяці, з гэтым, ты ведай, век наша памяць не зможа згадзіцца. Гэты, адзін з лепшых вершаў «Да М», прысвяціў Адам Міцкевіч сваёй нябёснай Марылі. Ужо пазней, праз 2 гады пасля яе замужжа. Гэта было крушэнне ўсіх надзей юнага паэта. У лютым 1821-го Марыля Верашчака становіцца жонкай графа Путкамера. Марыля выходзіць замуж і аб'яўляе. Яна не ўступіць у фізічныя адносіны з мужам у памяць аб каханым. Дзяўчына дала зарок чысціні, і першыя 4 гады яны жылі ў так званым белым шлюбе. Граф цярпліва пераносіў капрызы жонкі і нават запрасіў паэта ў свой маёнтак. Ён стараўся дапамагчы перанесці сардэчныя перажыванні і Міцкевічу, якога паважаў і цаніў як паэта, і сваёй жонцы. Сябар паэта Адынец пісаў пра графа. Я ведаю, якімі высакароднымі і шчырымі былі яго паводзіны, калі ён заўважыў новае захапленне сваёй невесты. Але дзеля яе самой, а не з эгаістычных памкненняў,
Ён не толькі не парваў з ёю, але па-сяброўску перагаварыў з Адамам. І толькі тады, калі той добраахвотна адступіўся, узяў з ёю шлюб 2 лютага 1821 года. Пасля вяселля Міцкевіч і Марыля яшчэ нейкі час працягваюць сустракацца. Летом 21 года Міцкевіч прыехаў у Вільна, Томаш Зан прапанаваў: «А давай з'ездзім у Туганович». А Міцкевічу ж сум па Марылі, што Марылі ў Беняконях дзесьці. І сум па тому каханню. І ляцяць маладыя людзі ў Тугановичы летом 21 года. І тут на другі дзень прыехала Марыля. І сустрэліся маладыя людзі. І зноў пачалося каханне. Такое каханне, што сарваліся гамульцы. У гэтым каханні уся трагічнасць. Але менавіта неадольнае каханне да гэтай дзяўчыны і натхніла яго на напісанне многіх твораў. Калі читаешь 4-ю частку паэмы «Дзяды», это паэма аб іх каханні, дзе яны сустракаліся як, які размовілі. Каханая мучыла яго і сама таксама пакутавала. Мабыць, яшчэ болей. Марыля падарыла Міцкевічу медальён са сваім партрэтам на слановай косці і ў той час напісала: «Замест таго, каб хоць што-небудзь зрабіць для твайго шчасця, гэта я, адна я, прычыняю табе столькі пакутаў. Ты не можаш сабе ўявіць, як гняце мяне гэтая думка. Будзь разважлівым, мой дружа, не пагарджай сваім талентам. Забудзь гэтае каханне». Гэты медальён паэт бярог усё жыццё, пранёс яго як талісман праз усе дарогі, што выпалі яму ў жыцці. Вобраз Марылі Міцкевіч захаваў у сваёй душы на многія гады. Пачатак 20-х гадоў. У жыцці Адама Міцкевіча адбываецца чарада самых розных падзей. Гэта і ўдары лёсу, якія адбіліся на здароўі паэта, гэта і прыемныя моманты, якія становяцца вялікай уцехаю для пісьменніка. У 1822 годзе убачыла свет першая кніга з вершамі і 13 баладамі. У 1823 чарговы том твораў. Паэма «Дзяды», 2 і 4 часткі і паэма «Гражына» прынеслі яму шырокую вядомасць. У гэтым жа 1823 годзе Міцкевіч пападае ў турму пасля суда па справе філаматаў-філарэтаў. Міцкевіча сёння лічаць адным з заснавальнікаў этого таварыства ў 1817 годзе. А ў той час сябры на следстве казалі, што быў пару разоў, нічога тут такого асаблівага не меў, бо Міцкевіч ужо быў аўтарам 2 кніжак, пра яго пісалі ў часопісах, і віленскіх, і варшаўскіх, і тым самым сябры хацелі яго уратаваць. З турмы Адам Міцкевіч выходзіць з практычна гатовым сюжэтам паэмы «Дзяды», які стане класічным творам польскай літаратуры на аснове беларускага фальклору і асабістай біяграфіі. У 1824 вымушаны ад'езд, ссылка ў Расію. Ён пакідае радзіму, як аказалася, назаўсёды. У мінулым бацькоўскі дом, сядзіба завосці з успамінамі пра ціхамірныя вакацыі ў Тугановічах, месцы, дзе спазнаў і радасць кахання, і горыч расстання. Наперадзе невядомая Расія. Паэт-выгнаннік быў прыняты ў самых лепшых сямействах. Там ён сустрэўся і пасябраваў са знакамітым прадстаўніком рускага грамадства, сярод якіх перш за ўсё дзекабрысты і, канешне, Аляксандр Пушкін. 2 найвялікшых паэты знайшлі паразуменне паміж сабой. Міцкевіч выступаў, і Александр Пушкін, такая есть успамін, літаральная цытата. І тады Пушкін, які сядзеў у крэсле, устаў, пачаў быстро хадзіць, амаль бегаць па пакою і ўсклікваць: які талент, які свяшчэнны агонь. На прыёмах і ў салонах знатных асоб Адам Міцкевіч жаданы госць. І паступова паэт уваходзіў у смак светскага бесклапотнага жыцця з сустрэчамі і любоўнымі захапленнямі. Масква, Петербург, Адэса, Крым. 5 гадоў знаходжання паэта ў расійскай імперыі пакінулі глыбокі след у жыцці Адама Міцкевіча. Яго багаж паэтычны папоўніўся творамі, якія ўвайшлі ў гісторыю літаратурнага і культурнага жыцця не толькі Польшчы. Тут да паэта прыйшлі знакамітасць і прызнаная слава. У 1826 годзе выйшла кніга «Санеты», якая ўключыла цыкл крымскіх санетаў. У 1828 паэма «Конрад Валенрод».
Яны сталі своеасаблівым творчым вяртаннем на бацькаўшчыну. Потым у эміграцыі радзіма і каханая жанчына будуць галоўнымі вобразамі яго твораў. Ніколі нідзе не магу я расстацца з табою. Ідзеш ты па моры, па сушы, у дарогу за мною. Сляды твае бачу на схілах высокіх і слізкіх, і чую твой голас у шуме каскадаў альпійскіх. Наўкол азірнуся, і страх валасы падымае. Баюся сустрэцца з табою, але прагна жадаю. Шукаю паўночную зорку, устаўшы на строме, шукаю Літву, і цябе, і твой домик. У 1829-м Адам Міцкевіч з'ехаў у Еўропу. Спачатку Германія, затым Швейцарыя і Італія. Тут у эміграцыі даведаўся аб паўстанні ў Польшы і яго паражэнні. Водгукам на нацыянальную трагедыю стала трэцяя частка лірыка-драматычнай паэмы «Дзяды». У сярэдзіне 1832-го Міцкевіч пераязджае ў Парыж. Тут працуе над эпічнай паэмай, якую назавуць своеасаблівай энцыклапедыяй шляхецкага нацыянальна-вызваленчага руху «Пан Тадэвуш». А дакладней, гэта энцыклапедыя жыцця Навагрудчыны. Яе жыхары сталі прататыпамі вобразаў паэмы. У галоўным героі угадваўся сам аўтар. «Пан Тадэвуш» выйдзе ў 1834-м. На гэтым, па сутнасці, і скончыцца творчы шлях Міцкевіча як мастака слова. 1834 год. Варшава. Маладая дзяўчына Цэліна Шыманоўская, дачка знакамітай піяністкі, тая самая, у альбоме якой Адам Міцкевіч запісаў свой імправізаваны верш, атрымлівае ліст. Ад яго, паэта. У лісце прапанова стаць жонкай. На той час дзяўчына засталася адна, маці сышла ў іншы свет. І Цэліна дае згоду. Яна ехала, ведала, што яе сэрца не любіць, яе таксама не любіць. Але яна помніла Міцкевіча прыгожым, маладым, прыгожым. І калі яны сустрэліся, ён сустрэў іх у Парыжы, яна была здзіўлена, што ён зусім другім быў жа. У 1834-м Міцкевіч ажэніцца, і яго зацягне кругаварот цяжкіх клопатаў аб сямействе і заробку. Найвышэйшая кропка творчай актыўнасці выдатнага рамантыка і патрыёта Польшчы была пройдзена. Засталіся ў мінулым любоўныя раманы паэта, і шлюб з Цэлінай Шыманоўскай, на вялікі жаль, не прынёс паэту шчасця. У іх народзіцца 6 дзяцей. У доме ўсё часцей будзе адчувацца нястача. А потым у жонкі выявіцца цяжкае псіхічнае захворванне. Яна сыдзе з жыцця ў 1855-м. У гэтым жа 55-м Адам Міцкевіч едзе ў Канстанцінопаль арганізаваць новы польскі легіён, каб дапамагчы французам і англічанам у Крымскай вайне супраць расійскай імперыі. Адтуль яму ненаканавана было вярнуцца. Пандэмія заступіла шлях. Паэт заражаецца халерай і памірае ў 1855 годзе. У тым жа годзе, што і яго жонка. Кажуць, на грудзях у паэта знайшлі медальён. Той самы, што падарыла каханая, а ў ім локан яе валасоў. Праз 6 гадоў, у 1861-м, яго дарослы сын Уладзіслаў паедзе на радзіму бацькі, каб адшукаць яго музу і любоў. І будзе расчараваны. Марыля, 60-гадовая графіня Путкамер, ужо на той час удава, маці шаноўнага сямейства, аказалася вельмі звычайнай жанчынай. Але хіба можна нейкімі зямнымі меркамі ацаніць незямныя адносіны двух людзей, якія з'явіліся на свет, каб аднойчы сустрэцца і пранесці праз усё жыццё пачуцці, што далі ім нябёсы. Для Міцкевіча яго Марыля назаўсёды засталася недасягальнай зоркай, вечным каханнем, музай, якая натхняла яго на творчасць. Расказваюць, у Тугановічах калісьці Адам спецыяльна для Марылі пасадзіў бярозку. Нават у сонечныя дні, казалі людзі, лісце дрэўца было вільготным. Гэта яго гаспадыня сумавала па каханым. Калі ж Марыля, у чый гонар было пасаджана дрэва, памерла, бярозу забіла маланка. А побач вырасла сотня іншых бярозак. Дало ўсходы насенне, якое быццам бы сама Марыля раскідала навокал.